Лукашенко бразгае пуцінскай зброяй, але гатовы ехаць у Кіеў да Зеленскага. Новая акцыя запужвання ад сілавікоў і затрымання Алексея Хлястова. З ЕГУ сыходзяць беларускія студэнты і гераізм у Барановічах. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў пятніцы 22 траўня на Белсаце. Пачынаем. У Беларусі і Расіі завяршыліся сумесныя вучэнні па выкарыстанні ядравай зброі. У прыватнасці вайскоўцы праводзілі імітацыю ракетных пускаў і, цытата, імітацыю бомбакідання. А расійская Мінабароны справаздачылася пра дастаўку ў Беларусь і перадачу на палявыя склады ядравых боепрапасаў. На палігоне ў Асіпоўскім раёне пабываў і Лукашенка, які паводле ягонай прэсавай службы таксама назіраў за вучэннямі. На дадатак ён зрабіў шэраг заяваў. У прыватнасці пракаментаваў папярэджанні Владзіміра Зеленскага пра магчымасць актыўнага ўцягвання Беларусі ў вайну супраць Украіны. Паводле Лукашэнкі гэта адбудзецца, цытата, толькі ў адным выпадку, калі на нашу тэрыторыю будзе здзейсненая агрэсія. На дадатак Лукашенка заявіў, што гатовы прыехаць на перамовы да Владзіміра Зеленскага. Володе Зеленскому надо успокоиться, одуматься, анализировать ситуацию в самой Украине и на фронте и делать соответствующие выводы, правильные. Если он хочет о чем-то поговорить, посоветоваться или еще, может, что-то, пожалуйста, мы открыты для этого. В любой точке Украины и Беларуси я готов с ним встретиться и обсудить проблемы белорусско-украинских отношений. И может поговорить о перспективе. Тым часам Владзімір Пуцін анансаваў новыя аператыўныя вайсковыя вучэнні Расіі і Беларусі пад назвай «Шчыт Саюзу». Яны пройдуць у нашай краіне ў наступным годзе. Пра маштаб і план вучэнняў інфармацыі пакуль няма. Раней вучэнні пад назваю «Шчыт Саюзу» праходзілі на тэрыторыі нашай краіны тройчы ў 2011, 2015 і 2019 годах. У 2023 годзе яны не адбыліся, меркавана праз недахоп расійскіх войскаў і тэхнікі, задзейнічанай на вайне супраць Украіны. У 2022 годзе на тэрыторыі Беларусі праходзілі пазапланавыя вучэнні «Саюзная рашучасць», па заканчэнні якіх расійскія войскі распачалі паўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну. Агрэсія ажыццяўлялася ў тым ліку з тэрыторыі Беларусі. У Менску сілавікі затрымалі спевака Алексея Хлястова. Пра гэта ў соцсетцы Трэц паведаміла ягоная жонка. З яе відэа вынікае, што цяпер Алексея трымаюць у ізалятары на Акрэсціна. Прычынаў затрымання ёй не паведамілі. Ветэран айчыннай поп-музыкі быў найбольш папулярны на пачатку 2000-х. Даволі працяглы час быў лаяльным рэжыму Лукашэнкі, выступаў на праўладных мерапрыемствах. Аднак пасля падзеяў 2020 году Хлястоў трапіў у рэжымныя чорныя спісы і страціў магчымасць выступаць. Спевак пайшоў працаваць у таксі і пачаў дзяліцца ў сацсетках сваімі працоўнымі буднямі. Калі пра гэта стала шырока вядома, то атрымаў ад беларусаў хвалю падтрымання і новую настальгічную папулярнасць. Паводле адной з версіяў, прычыну рэпрэсіяў супраць Алексея Хлястова магло стаць ягонае нядаўняе інтэрв'ю аднаму з ютуб-каналаў, дзе спевак шчыра расказаў пра фактычную забарону на прафесію. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра масавыя ператрусы, якія лукашэнкаўскія сілавікі зладзілі на кватэрах людзей у шэрагу рэгіёнаў Беларусі. Пад удар трапілі родзічы і маёмасць актывістаў, якія выехалі з краіны. Вядома пра штонайменей 10 такіх выпадкаў. Паводле праваабаронцаў, прынамсі частка вобшукаў можа быць звязаная з удзелам людзей у святкаваннях Дня волі, якія адбыліся ў Варшаве ды Вільні напрыканцы сакавіка. Гэта можа быць акцыяй запужвання, каб зняхоціць людзей да ўдзелу ў наступных акцыях. Сімвалічна, што чарговая маштабная хваля рэпрэсій у Беларусі прайшла ў дзень салідарнасці з беларускімі палітвязнямі, які адзначаюць 21 траўня. Сілавікі правялі вобшук у тым ліку ў менскай кватэры праваабаронца Уладзя Лапковіча. Там ён жыў разам з сям'ёй да 2021 году, калі яго затрымалі і асудзілі на 7 гадоў зняволення. Цяпер былы палітвязень вызвалены ў межах перамоваў рэжыму Лукашэнкі з адміністрацыяй Дональда Трампа і знаходзіцца ў Літве. У эфіры праграмы «Студыя Белсат» Лапковіч заявіў, што супраць яго ў Беларусі завялі новую крымінальную справу, а таксама пракаментаваў учорашні ператрус. Это просто працяг вось гэтага шэрагу пераследу. Калі шчыра сказаць, мне асабіста і не мае вялікага значэння за што, бо я разумею, што я раблю, і мне за гэта абсалютна не сорамна, я не адчуваю сябе ні в чым вінаватым, а наадварот вельмі важна зараз яшчэ і далей яшчэ больш працаваць, таму што трэба рабіць усё магчымае, каб
тыя людзі, якія зараз знаходзяцца за кратамі, таксама як мага хутчэй выйшлі на волю. У Баранавічах мінакі выратавалі дзяцей з кватэры, на балконе якой пачаўся пажар. У гэты час у памяшканні былі трое малых, двое 2020 года нараджэння і адзін 2018. Іх бацькі разам з яшчэ адным дзіцём пайшлі ў краму. Я обратил внимание на задымление на 6-м этаже балкона. Быстренько с очевидцами поднялись на 6-й этаж, оказали содействие по скрытию двери, забежали в квартиру, взяли деток и быстренько спустились и передали сотрудникам скорой помощи. Работнікі МНС, якія прыбылі на месца здарэння, ліквідавалі ўзгаранне на балконе. Дзяцей шпіталізавалі з атручаннем прадуктамі гарэння. Паводле папярэдняй версіі, прычынай пажару стала свавольства з агнём. Міністэрства ўнутраных справаў паведаміла пра смерць інспектара ДАІ Пятра Масалбасава. 14 траўня ў Менскім раёне яго збіў легкавік, якім кіраваў 74-гадовы мужчына. Масалбасаў у момант ДТЗ знаходзіўся побач са службовым аўтам, у якога працавалі ўключаныя проблескавыя маячкі. Ад атрыманых траўмаў інспектар ДАІ памёр у больніцы. Развітанне з Масалбасавым прайшло ў Свята-Елісаветскім жаночым манастыры. На пахаванні прысутнічала кіраўніцтва міліцыі, у тым ліку міністр унутраных справаў Іван Кубракоў. Наданне рэжымам Лукашэнкі статусу экстрэмісцкай арганізацыі Еўрапейскаму гуманітарнаму універсітэту выклікала значны аток студэнтаў, расказаў рэктар установы Вілюс Шадаўскас. Са словаў прафесара, навучанне спынілі каля 100 чалавек. Нашы праграмы Дэпартаменту гуманітарных навук і мастацтваў, Дэпартаменту сацыяльных навук, праграма інфарматыка і школа бізнес-эканомікі БІСЭП у цэлым страцілі 100 навучэнцаў. Мы ўспрымаем гэтыя змены за месяц як вельмі відавочны адток, звязаны з экстрэмісцкім статусам установы. Такім чынам, навучэнне ў ЕГУ цяпер працягваюць каля 1000 чалавек, з якіх больш за 700 беларусаў, азначыў Шадаўскас. Рэктар папярэдзіў беларускіх абітурыентаў, што цяпер паступленне ў ЕГУ можа стаць для іх, цытата, «квітком у адзін канец», бо вяртацца дамоў у цяперашняй сітуацыі будзе небяспечна. Са словаў прафесара, ўжо ёсць факты ціску і цікаўнасці беларускіх сілавікоў да студэнтаў. Пры гэтым выцікаў з IT-сістэмаў ЕГУ не зафіксавана. Цяпер адміністрацыя ЕГУ разам з літоўскім МЗС прапановвае механізм гуманітарных візаў. Універсітэт таксама гатовы забяспечыць інтэрнат тым абітурыентам, хто ўсё ж наважыцца пераехаць у Вільню. Спёка да 29 градусаў і навальніцы. Сіноптыкі абвясцілі на сёння жоўты ўзровень небяспекі. А ўчора ўвечары навальніцы з моцным ветрам і маланкамі назіралі ў беларускай сталіцы. Пераменлівым застанецца надвор'е і ў выходныя. У суботу паветра прагрэецца да 24 градусаў днём, аднак уначы магчымыя дажджы і навальніцы, асабліва на паўднёвым усходзе Беларусі. У нядзелю будзе яшчэ цяплей да плюс 27, аднак дажджоў і навальніцаў варта чакаць у большасці раёнаў краіны. Больш падрабязна пра падзеі дня распавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайцеся на соцсеткі Белсату. Стаўце лайкі і дзяліцеся думкамі ў каментарах пад гэтым відэа. Так вы дапамагаеце прасоўванню незалежнай інфармацыі. Аднак не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.